Гарадок Горкі Мінскай вобласці. 8 гадзін раніцы. На працоўную змену гаспадаркі «Арэса Агра» заступае механізатар Сяргей Гаргун. Перш за ўсё, Сяргей Антонавіч прыходзіць у дыспетчарскую машынна-трактарнага парка. Тут ён павінен атрымаць шляхавы ліст. Калі арганізацыйныя працэдуры пройдзены, Сяргей Гаргун можа адпраўляцца да свайго трактара. Пашут поле трактора, трактора, от рассвета до темна, до темна. Перад пачаткам працы Сяргей Гаргун правярае агульны стан трактара і знешнія пашкоджанні прычэпа. Сигаретки вьется сизый дымок, а навстречу озорной ветерок. Пашут поле трактора, трактора. Перад выездам Сяргей Антонавіч таксама адсочвае ўзровень масла ў рухавіку, Песни соловьи поют до утра. стан акумулятара і колькасць паліва. Мне не надо самый сильный стилист. Лучший парень на селе тракторист. Тэхніка ў парадку, а значыць, можна прыступіць да працы. Ну, как бы с детства мне нравилась техника. Вот у брата старшего был мотоцикл. Я уже, наверное, было мне лет 6-7, я возле него крутился, помогал ремонтировать. Мне это как бы лезло в голову. Я уже понимал, что к чему, как двигатели работают, все такое. Мне интересно просто это было вообще. Да. Спачатку на тэрыторыі машыннага парка самаходны пагрузчык збірае збожжа ў коўш і змяшчае яго ў прычэп Сяргея Антонавіча. Калі кузаў запоўнены, трактарыст адпраўляецца на ферму, каб даставіць плюшчанае зерне кукурузы ў гаспадарку для кармлення жывёлы. Фонари глядят в окно, город спит давным-давно. Ерунда одна в ТикТоке, надоело караоке. Мне подсует избежать, в поле свой рассвет встречать, стать бы знатным трактористом и румяным, и плечистым. Пашут в поле трактора, трактора, от рассвета до темна, до темна. Сигаретки вьется сизый дымок, а навстречу озорной ветерок. Пашут в поле трактора, трактора, песни соловьи поют до утра. Мне не нужен супермодный стилист, первый парень на селе тракторист. Калі камбікорм дастаўлены, Сяргей Гаргун адпраўляецца далей на поле. Белый-белый пух тополей, знаешь, что тебя нет родней. Белый-белый пух тополя, это ты, а это я. Цяпер самаходны пагрузчык запаўняе прычэп трактара арганікай. З поўным кузавам Сяргей Гаргун спачатку адпраўляецца да вал. За адзін рэйс прычэп механізатара перавозіць каля 12 тонн змесціва. Белый-белый пух тополей, знаю, что тебя нет родней. Белый-белый пух тополя, это Узважвання Сяргей Антонавіч едзе да бурту. Так называецца сховішча для рознай сельгаспрадукцыі. Цяпер змена скончылася, а значыцца, можна заняцца любімай справай. Еще в детстве, ну, мне все время нравилось петь. В детстве я попросил маму, она записала меня в музыкальную школу, у нас было. Ну, я годик-два, наверное, походил, и как-то так сложилось, что не закончил музыкальную школу. Ну и баян мне купила мама. Всю зарплату отдала на баян. Спасибо ей. Ты, а это я. Белый-белый пух тополей. Знаю, что тебя У Горкаўскі сельскі дом культуры Сяргей Гаргун прыйшоў у 2010 годзе. Прапанавала яму паспрабаваць сілы на сцэне былы дырэктар мясцовага клуба і па сумяшчальніцтве добрая знаёмая Сяргея Антонавіча. Провожал, кто плакал, как переживал, а никто иной. Стоп, стоп. Ты голос свой сховай. Дай громче звука. Дай голоса. А то один баян, а звука нет. Не забывай про ноги. Тебе нету барабана. Раз. Вот так. Четко сюда говори. Микрофон. Кто в армию провожал, кто плакал, как рыдал, а это никто иной, моя мама. Я долго не задержусь, как в армии отслужу. Встречать у ворот меня будет мама. Я долго не задержусь, как в армии отслужу. Встречать у ворот меня будет мама. Вспомнил молодость. Это хорошо. Это хорошо. Ну что, еще споем? А? Серега, давай еще. Не знаю, як скажеш. Споем. Я теперь Ты меня слухай. Есть красивая одна девушка на земле. Она милая, симпатичная по себе. Я весь мир отдам, я весь мир отдам за нее. Только это все не мое. Я весь мир отдам, я весь мир отдам за нее. Только это все не мое. Нясвіжскі раён, аграгарадок Грыцкевічы. 8 гадзін раніцы. На аднайменнае прадпрыемства спяшаецца намеснік дырэктара па ідэалагічнай рабоце Алена Аляксееўна Леўшы. Працоўны дзень Алены Аляксееўны пачынаецца ў кабінеце. І адразу шмат званкоў. Тэлефануюць па розных пытаннях. Усе звароты фіксуюцца ў журнале. Па дадзеных запісаў за мінулы год да Алены Аляксееўны звярнулася больш за 200 чалавек. Родилась на Полесье Ясленецкого района. Когда ехала сюда с Баранович, тут поля, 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 а наши ж везде леса. Думаю: «Господи, куда меня закидает судьба, что я, ну, нету леса, такого лесного массива». Я пришла на второй день, помню, сюда, в диспетчерскую, говорю руководителю бывшему: «Я уеду». Он говорит: «Не, сейчас все сделаем, найдем все это». Я говорю: «Все равно я 3 года отработаю, я уеду, я не останусь». Вот уже прошло не 3 года, уже 39 лет я здесь. И лучше место, наверное, лучше работы я даже не думала где-то искать. Зараз намеснік дырэктара збіраецца на ферму. Тут перш за ўсё Алена Аляксееўна абнаўляе ідэалагічны стэнд свежай інфармацыяй і аб'явамі. Цяпер разам з брыгадзірам малочна-таварнай фермы можна прайсці па асноўных участках гаспадаркі. Першы пункт наведвання — кароўнік. Это у нас основное стадо. В данный момент у нас на ферме 350 голов фуража. В коровнике находится 329. Надой на корову. Да, корма сбалансированные, все это очень большое внимание уделяется. Да, поедаемость хорошая, каждый день зачищается, каждый день свежие корма, три раза в день кормятся. Красивые, чистые, Да, конечно. 34 литра почти на корову доим. Ого, Поэтому, да, молодцы, да. Намесніку дырэктара важна ведаць якасць і колькасць вырабленага малака. Ад гэтага будзе залежыць далейшае фінансаванне і дадатковая падтрымка работнікаў гаспадаркі. У цялятніку Алена Аляксееўна сустракае маладога спецыяліста Іллю Якубовіча. Ён працуе ў гаспадарцы Хрыцкевічы ветэрынарным фельчарам. А вот и наш молодой ветврач. Привет, привет. Как дела? Нормально. Нормально, все хорошо? Да? Хорошо. Молодняк? Когда у тебя уже будут молодняк? Когда у тебя детки уже будут? А когда мы тебя женим? Молодой. Хочу погулять. Да. Ты же знаешь, какие у нас хорошо поддерживаются молодым семьям, правда? Что ты же сына слышал, что выплаты какие, и поддержка, когда родится ребенок. Поэтому надо не задерживаться в этом плане. Расти, тем более, ты знаешь, надо, чтобы школа жила, дети должны у нас быть. Ну, тем более условия у нас все есть. Ты же помнишь, сегодня же репетиция у нас. Да, во сколько? В 7 часов. Получается, немножко там задержится руководитель, потом немножко попозже принесли. В воскресенье ж едем. Едем. Масленицу. Да, в 11 часов у нас автобус, на 6:12 начало Масленицы. Тем более у нас первый номер. А потом ваш мужской, ваша песня мужская, конечно. Как без мужиков? Ну, вас обожают, Ну понимаешь, да. поэтому это можно будет только гордиться, что в нашем коллективе столько мужчин. Поэтому, конечно, спасибо огромное. Да рэпетыцыі яшчэ ёсць трохі часу. Таму Алена Леўшык адпраўляецца на механізатарскі двор. Тут таксама працуе малады спецыяліст, які прыйшоў у гаспадарку летась. Как, нормально все, да? Да. Хорошо. Сколько у нас на ремонте стоит много? Трактора готовятся к техосмотру. Машина ждет тоже замены мотора. А так, в основном, вся техника Готова. в боевой готовности. Скажи, пожалуйста, ну вот получается, вроде бы ты свой, да, местный, но вот все равно пришел в коллектив. Как приняли? Хорошо. Хорошо, как в свою, да, как в свою Да. семью вошел. Да. Вот, очень хорошо. Ну, поэтому что, только ждем, что вот давай женись и будем тогда обустраиваться по полной программе уже. А что сегодня, навоз возить? Сегодня навоз, органика, вносим удобрения. Ну, и 12 обеда я видела, уже пошли от этого обеда. Все, да. начинается сезон, Посевная уже. Посевная потихонечку. Праца на прадпрыемстве праходзіць у штатным рэжыме. Калектыў задаволены, а значыць, намеснік дырэктара можа заканчваць свой працоўны дзень. На сцэну сельскага дома культуры Алена Леўшык прыйшла ў 2009 годзе. Тады разам з іншымі рабочымі гаспадаркі яны стварылі ансамбль «Суседзі». І ўжо на працягу 16 гадоў, два разы на тыдзень, калектыў збіраецца на мясцовай сцэне, каб падзяліць адзін з адным добры настрой і любімую музыку. Вырвалась на волю и поет душа, будто ветер в поле мнет травы смеша. Вдоволь нагуляться, нагуляться всласть, счастье искупаться, в радости пропасть. Пели и плясали с вами, и для вас и прогуливали в этот добрый час. А у нас в запасе песен много есть, праздник вновь украсим, ой, окажем честь. Пели и плясали с вами, и для вас и прогуливали в этот добрый час. А у нас в запасе песен много есть, праздник вновь украсим, ой, окажем честь. Блин, давайте раз, два и пошли, без топа. Слышите, Юра топ. Раз, два и пошли. Понятно. Горад Старыя Дарогі Мінскай вобласці. Яшчэ няма 5 гадзін раніцы, а Анатоль Кудласевіч ужо спяшаецца на працу. Ён аператар кацельні ў старадарожскім вытворчым участку Слуцкага сыраробнага камбіната. Праходзячы прапускны пункт, Анатоль Васильевич адпраўляецца ў кацельню. Пар і гарачая вада неабходныя для многіх тэхналагічных працэсаў. Гэта стэрылізацыя, экстракцыя, сушка і іншае. У кацельні знаходзіцца сістэма труб, з дапамогай якой яны цыркулююць па ўсім прадпрыемстве. Але галоўным працоўным механізмам кацельні з'яўляюцца 4 вялікіх катла. Калі Анатоль Кудласевіч прыходзіць на змену, паравы кацёл яшчэ не працуе. Анатоль Васильевич павінен яго запусціць і адразу прачысціць трубы парай. Для гэтага выкарыстоўваюцца прадзімальныя краны. Для падтрымкі добрай працы катла такую працэдуру трэба праводзіць мінімум 2 разы за змену. Наша задача как операторов смотреть постоянно за котлом, за манометрами, за подачей воды. как поступает в котел, за насосами смотреть, делать вовремя продувку котлов. Вот. Ну, следить в целом, чтобы было все исправно. Хотя и котельная, и все котлы полностью на автоматике. Кожны дзень раніцай сюды прыходзіць лабарант праверыць якасць вады, якая паступае ў кацёл. Для гэтага з устаноўкі водаачысткі бярэцца проба. Калі паказчыкі ў норме, прадпрыемства можа працаваць у штатным рэжыме. Змена Анатоля Васильевича заканчваецца ў 17 гадзін. Перш за ўсё аператар кацельні наводзіць парадак у памяшканні. Затым трэба прывесці ў парадак і паперы. Анатоль Кудласевич запаўняе журналы, дзе адзначае дакладны час прадзімання катла і сутачны расход газу. У зменным журнале ён таксама адзначае канец працоўнага дня. Цяпер афіцыйна прафесійная змена скончана, а значыць, можна пачынаць музычную. На гармошке я играю с самого раннего детства. Можно сказать, с 3 лет. Ну, все передалось от отца. Отец всю свою жизнь играл свадьбы на гармошке прям. Раньше коллектив их был, и отец на гармошке, барабанщик свой был. Вот. Они играли свадьбы. Вот. Ну и мне музыка была, как и сейчас, без нее просто не мог. И вот когда отец приходил со свадьбы, ложил гармошку в чемодан, я дожидался, пока он уходил, открывал чемодан и тащил ее на себя. Но сознания правильно-неправильно не было. Некалькі гадоў Анатоль Кудласевич употайкі навучаўся іграць на інструменце. І вось калі ён адважыўся прадэманстраваць свае ўменні бацьку, той заўважыў, што сын увесь час рэпетаваў на перавернутым гармоніку. Так Анатоль Васильевич стаў унікальным гарманістам-самавукам. Звесткі аб цікавым таленце дайшлі і да старадарожскага сельскага клуба. І цяпер Анатоль Кудласевич жаданы артыст на ўсіх мясцовых мерапрыемствах.